Добрый день усім добрым людям. Вось цудоўна кухня Икеа. Вось у нас есть посудомойка. Whirlpool да яе шла. И здаецца, подключение повинно быть тут под мойкой. Под мойкой, как мы поглядим, канализация и вода тут только для мойки. Ну, магчыма, посудомойка подключается не где там, але там так само. Пустэча. Только павуцінне тут висіць. Глядзеў я унізе тут і вынайшоў, што ідуць, вось там ідуць каналюга. І кран і каналізацыя схованы ў гэтай шафе. І не адключыць яе гэту зараз пасудамойку ніякім чынам. Яна ўвесь час стаіць пад ціскам. Трэба гэта папраўляць. Прасверляваў кантрольныя адтуліны і да, там бачна схаваны гэты кран. І якім тут можна было карыстацца, калі ну за кухняй. А калі б што здарылася, не прывядзі Гасподзь. Все. Толькі ламай, шукай. Будзем усё гэта папраўляць. Вось тут быў схованы гэты кран. Спрабаваў яго крануць, але за 9-10 гадоў ён уже там так укарыў, што толькі можам нашкодзіць. Кран, хутчэй за ўсё, не вельмі якасны. Такі кітайскі танны. Ну, не ўпэўнены, але тым не менш. Ось. І ён тут можам зламаць. Не рабіць бяды. Перакрыў холодную воду у хацінку. Зараз пайду падключаць. Усё ж такі паспрабую пласкагубцамі перакрыць, все равно мяняць. Не. Пачаў проворачиваться, значит. Хотя и сорвался, и все там не трымаецца, не открыть, не закрыть. Откручу подачу на мойку и дарэшыўся на вот пальцами змог открутить все это, а потом буду здымаць отсюда кран. Снял старый кран, было тяжковато, пришлось вырезать большую, бачите, как туды руки уставить с ключом. Ну, здаецца, таксама недрэнны кран, але ад таго, што гэта у нас Валвекс, толькі на самой ручцы тут ёсць. Больше ніякіх пазначэнняў, ні памераў рэзьб. Магчыма, ён такі сабе. Ну і бачыце, ручка сорвалася і адкруцілася. Замест яго мы набылі вось які кран, такі бачу ўпершыню. Яны гэта адмысловая фірма, робіцца ва Францыі, і ў ім ёсць антыкальцавы альбо антызвязковае некае прыстасаванне з фільтрам. Яны абяцаюць, што будзе прымаць неяк кальцый з вады. Як яны гэта зробяць, я не ведаю, але ёсць такое напісана. І тут адразу вытворца паказвае, што ў нас вось 1/2 латунь, 3/4 латуні, і тут у нас кераміка, керамічны кран, і 1/4 абарота открывае і зачыняе. Не танны, але якасны і надзейны. Яны нам абяцаюць, што будзе працаваць 5 год. 5 год. Зараз усталюю яго туды на месца. Вось добра відаць адрозненне, як яны зроблены, наколькі якасна тут усё апрацованы метал. Ну і тут так зроблена і зроблена нейкая. Тут нават цапляецца пальцамі. Тут ніякіх нема дадзеных, дзе ён зроблены і чаго. А тут не, тут яны нам усё нешта надрукавалі. Фірмовы знак з аднаго боку, назва. Вось, калі ласка. Да, і што яшчэ адметнае, калі гэты вось гладзенькі, мякенькі, то тут ёсць спецыяльныя выступы, каб ухапіць ключом і акуратна закруціць, і тым больш акуратна выкруціць. Першае ўключэнне. Ціск я ўжо падаў. І ўсё. Закрыць. Адчыніць. Вось так. Што яшчэ цікавага? У іх тут прадаюцца ў Варшаве вось такія наборы дробныя для працы. Не трэба з сабой браць кіпу льна, кіпу адмысловай змазкі. Все такі маленькі наборчык, і вам, каб падключыць некалькі кранаў, запросто яго хопіць. Все, хай працуе, не цячэ. Усім усяго найлепшага. Пакуль.